У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Ласка нашого Пана Єсуса Христа, любов Бога, Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. I z Duchem Twoim. Дорогие, сегодня в литургии Костела отзначаем другую неделю Адвенту. Адвент является часом чакання, радасным часом чакання. Але Адвент так само является часом поєднання, у першу чергу з Богом, а праз Його так само часом поєднання з людьми, часом, коли можем більш яскраво бачити патрэбы іншых людей, калі можем больш яскрава бачыць таксама нашы нейкія недасканаласці, нашы грахі, тое, што нам перашкаджае ў гэтым паяднанні з Богам і паяднанні з тымі, хто ёсць побач з намі, каго Бог нам дае. Падчас гэтай святой імшы молімся за ўсю нашу парафію, просячы патрэбных ласкаў, здароўя. Таксама памятаем пра памерлых, нашых блізкіх, якія адышлі да вечнасці, просячы аб жыцці вечным. Каб мы маглі годна маліцца, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму, вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая. Тому прошу Пресвятейшую, заўсёды Панну Марыю і святых, і вас, браты і сёстры, за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Chryste, zmiłuj się nad nami. Христе, zmiłuйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Молимся. Усемагутны і милосердны Божа, учини, каб земные клопоты не перашкаджали нашему імкненню ісці насустрач Твоему Сыну. А дар небесной мудрости нехай привядзе нас до едности с Христом нашим Збаўцам, які з Тобою живе і валадарыць у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Чытанне кнігі прарока Баруха. Скінь Єрусалем вопратку свайго смутку і нядолі, і апраніся ў прыгажосць славы, дадзеную табе навекі ад Бога. Ахініся плашчом справядлівасці Божай, ускладзі на галаву дыадэму славы спрадвечнага, бо Бог пакажа тваю прыгажосць усяму, што ёсць пад небам. Імя тваё ў Бога навекі будзе названа. Мір справядлівасці і слава пабожнасці. Узніміся, Єрусалем, і стань на вышыні, паглядзі на ўсход і ўбач дзяцей тваіх, сабраных словам святога, ад усходу сонца аж да захаду, якія радуюцца таму, што Бог успомніў пра іх. Яны выйшлі ад цябе пешшу, гнаныя ворагамі, а Бог прывядзе іх да цябе, несучы іх у славе, як на каралеўскім троне, бо вырашыў Бог панізіць кожную высокую гару і пагоркі адвечныя, засыпаць даліны, зраўняць іх з зямлёю, каб Ізраіль мог бяспечна крочыць у хвале Пана, каб лясы і кожнае пахучае дрэва давалі цень Ізраілю на Божы загад. Бог будзе з радасцю весці Ізраіль да святла славы сваёй, з міласэрнасцю і справядлівасцю, якія яму належаць. Гэта Слова Божае.
калі пан перамяніў лёс Сіёна, мы былі быццам у сне, вусны нашыя тады былі поўныя смеху, а язык спяваў з радасці. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Тады гаварылі між народамі, вялікія рэчы учыніў Пан для іх. Змяні наш лёс, о Пане, як потокі на поўдзень. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Хто ў слязах сеяў, будзе з радасцю жаць. Хто ідзе і плача, несучы насенне, каб сеять, вернецца з радасцю, несучы снапы свае. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янаў. Браты, заўсёды кожную малітву за ўсіх вас з радасцю ўзношу, за ваш удзел у абвяшчэнні Евангелія з першага дня аж дагэтуль. Упэўнены, што той, хто пачаў у вас добрую справу, закончыць яе да дня Езуса Христа. Бог мой сведка, што я люблю ўсіх вас любоўю Езуса Христа і малюся за тое, каб любоў ваша яшчэ больш узрастала ў пазнанні і ва ўсякім адчуванні, каб вы пазнавалі лепшае, каб вы былі справядлівымі і беззаганнымі ў дзень Христа, напоўненымі пладамі справядлівасці праз Езуса Христа на славу і хвалу Божию. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі яму, і кожнае цело ўбачыць Божае збаўленне. Аллилуйя, Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тобі, Пане. У 15 год панавання Тыберія Цезара, калі Понцій Пілат панаваў у Юдэі, а Ірад быў тэтрархам у Галілеі, Філіп, брат ягоны тэтрархам у Ітурыі і Траханіцкім краі, а Лізанія тэтрархам у Абіленах, пры першасвятарах Анне і Каяфе было скіравана Слова Божае да Яна, сына Захарыі, у пустыні. І ён абходзіў усе ваколіцы Ярдана і прапаведваў хрост пакаяння для адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе прамоў прарока Ісаі. Голас таго, хто кліча ў пустыні: «Падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі яму. Кожная даліна ўзвысіцца,
кожная гора і пагорак панізяцца, выбоістыя дарогі стануць раўнінай, а ланцугі гор далінаю. І ўбачыць кожнае цела Божае збаўленне. Гэта слова Пана. Тобі, Христе. Дарагія, у перыяд адвенту мае магчымасць чарговы раз яшчэ больш заўважыць і заглыбіцца у тыя вялікія рэчы, якія Бог учыніў для нас, так як паўтаралі мы сёння за псальмістам гэтыя словы. Першае чытанне сёння з кнігі прарока Баруха распавядае нам пра тое, як Бог звяртаецца праз прарока да свайго народа, кажучы: «Скінь, Єрусалім, вопратку свайго смутку і нядолі, апраніся ў прыгажосць славы, дадзеную табе навекі ад Бога». Бог з'яўляецца тым, хто дае надзею, тым, хто дае сапраўдную радасць, якая не будзе ніколі забрана, таму што кожны, хто атрымаў удзел у Божым жыцці праз сакрамент хросту, мае сапраўды у сваім сэрцы вялікі дар, які стаўся даступны дзякуючы ласцы Духа Святога. Святы Павел, разважаючы пра Божую любоў, гаворыць пра тое, што жадае, каб любоў ваша яшчэ больш узрастала у пазнанні і ва ўсякім адчуванні, каб вы пазналі яшчэ больш дзень прыйсця Езуса Хрыста. І сапраўды ў часе адвенту мы разважаем пра гэты дзень прыйсця Езуса Хрыста, каб быць, як кажа святы Павел, напоўненымі пладамі справядлівасці на славу Божую. І сённяшняе Евангелие, якое мы чуем, таксама нейкім чынам яшчэ больш нас набліжае да гэтай таямніцы Божага нараджэння, таму што з'яўляецца прарок, якім ёсць святы Ян Хрысціцель, які выбраны Богам для таго, каб абвяшчаць час навяртання, каб абвяшчаць патрэбу раўняць дарогі для Пана. І евангеліст Лука у сённяшнім урыўку так храналагічна нас засяроджвае на тым моманце, калі было скіравана Слова Божае, як ён гаворыць да Яна, сына Захарыі, у пустыні. Ён кажа, што ў 15-й год панавання Тыберія Цэзара, калі Понцій Пілат панаваў у Юдэі і так далей, калі першасвятарамі былі Анна і Каяфа, менавіта тады ў гэтым часе было скіравана Божае Слова да Яна. І мала таго, што Лука гаворыць пра канкрэтны час, то яшчэ ён менавіта гаворыць пра вялікіх людзей гэтага свету: Тыберія, Понція Пілата, Ірада, першасвятароў. І Слова Божае было скіравана не да іх, толькі да Яна Хрысціцеля ў пустыні. І ў гэтым таксама заключаецца Божая логіка, што Бог не глядзіць так, як глядзіць чалавек, не бачыць так, як бачыць чалавек, ён бачыць інакш, ён глядзіць на сэрцы. Для яго не важна тое, хто вялікі, хто чаго дабіўся,
хто нешта асягнуў у сваім жыцці. Місію быць прарокам і падрыхтаваць дарогу для Пана ён давярае Яну. Яну, які у параўнанні да вось гэтых вялікіх людзей быў нікім, быў пылам, недзе там у пустыні. Але менавіта яго Бог выбраў для таго, каб ён абвяшчаў прыход збаўцы. І менавіта такім чынам вось праўда пра збаўленне і Божы план рэалізуецца не толькі у выбраным народзе ізраільскім, там, дзе ёсць людзі, которые выконваюць нейкія канкрэтныя заданні, пасады, уладу, але праз простага чалавека, можна сказаць, шалёнага, Бог дае яму місію, каб вось праўда пра збаўленне разыходзілася да ўсіх народаў. Каб кожны меў доступ да вось гэтай праўды пра збаўленне. Бо не кожны мае доступ зайсці у палац да Тыберія ці Понція Пілата. А да Яна у пустыню можа кожны. І таксама менавіта гэта сведчыць пра тое, што кожны з нас мае магчымасць мець удзел у гэтым збаўленні. А таксама менавіта ў Божай любові, да якой кожны з нас пакліканы. Праз тое, што Бог глядзіць інакш. Бог глядзіць на сэрца чалавека. І сёння, калі мы слухаем слова, якое абвяшчае Ян вуснамі прарока Ісаі, падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі яму, кожная даліна ўзвысіцца, кожная гара і пагорак панізяцца. Народ ізраільскі на працягу стагоддзяў быў выхоўваны Богам такім чынам, што вось ёсць запаведь Божая, там, не крадзі, не чужалож, не сведчы фальшыва, шануй бацьку і маці свайго. Таксама дзесяткі і сотні іншых законаў, якія былі створаны людзьмі, былі створаны першасвятарамі, вучонымі ў Пісанні і так далей. Яны казалі, што столькі крокаў можаш прайсці ў шабат, калі пройдзеш больш, значыць, ты зграшыў, значыць, ты нячысты, табе трэба ачысціцца. І з аднаго боку, гэта было нейкім чынам камфортна для людзей, таму што маеш закон, прачытаў, усё ясна, чорным па беламу напісана, хто ўмее чытаць, той прачытаў, хто не ўмее, таму данеслі і сказалі. А тут прыходзіць Ян з пустыні, які кажа: я голас таго, хто кліча ў пустыні, падрыхтуйце дарогу Пану. Што гэта значыць? Вось гэтыя словы, словы Яна Хрысціцеля, яны пераварочваюць, устрасаюць, з'яўляюцца прычынай таго, што чалавек сучасны яму, который прывык вось ад сіх да сіх, толькі так, па закону, іначай быць не можа, не разумеў вось тых словаў, которые гаварыў святы Ян Хрысціцель. Гэтыя словы выбівалі з нейкага такога прывычнага парадку, таму што не адносіліся да таго, што вонкавае, да захавання законаў. Закон мог хтосьці захаваць публічна, а насамрэч не захаваць. Для людзей на паказ можна было ўсё зрабіць. А тут падрыхтуйце дарогу Пану. Не выканайце загад гэты, толькі падрыхтуйце дарогу Пану. Што рабіць? Як падрыхтаваць дарогу Пану? Што трэба учыніць, ад чаго пачаць, каб падрыхтаваць дарогу Пану? І гэта словы прарока Ісаі. Ян не выдумаў іх вось так сам з сябе.
але ён як бы у той момант падрыхтаваны Богам данёс гэтыя словы чалавеку. І перыяд адвенту з'яўляецца таксама вось часам, калі Бог прамаўляе да нашых сэрцаў. Падрыхтуйце дарогу Пану. Як? Вы самі рашыце. Вы паглядзіце на сваё жыццё ў святле Божага Слова. Вы паглядзіце на тое, што вам перашкаджае аднавіць адносіны з Богам, аднавіць адносіны з людзьмі, дзе там не хапае прабачэння, дзе там не хапае любові, дзе не хапае спагадлівасці, дзе яшчэ нешта там у нашым сэрцы ёсць не так, дзе ёсць гэтыя пагоркі, дзе ёсць гэтыя даліны і тое, што перашкаджае, каб наша дарога да Бога была роўнай, каб дарога да нашага сэрца была даступнай Божай ласцы, якая мае моц дзейнічаць у нашым жыцці. І перыяд адвенту з'яўляецца такім часам, калі мы як бы пад такой лупай можам паглядзець на сваё жыццё, можам паглядзець на сваё сэрца і ўбачыць тое, што нам перашкаджае яшчэ, тое, што нас не дапускае да жыцця ў праўдзе, тое, што перашкаджае нам любіць сапраўднай любоўю, пра которую ідзе гаворка ў Святым Пісанні. Таму сёння другая нядзеля адвенту, чарговы раз пераконваемся ў тым, што час ідзе, што Бог дае нам час. Чарговы раз, не першы адвент перажываем, можа, 10, 20, 30, перажываем і больш, але што ён змяняе ў нашым жыцці? Наколькі вось гэтыя адносіны з Богам, наколькі мы разумеем больш патрэбу навяртання у нашым сэрцы, наколькі мы дапускаем Божую ласку ў сваё жыццё. Няхай вось гэты час, сённяшняя нядзеля, калі святкуем перамогу Хрыста над смерцю, над грахом, дапаможа нам яшчэ больш зразумець патрэбу навяртання, патрэбу падрыхтоўкі нашых дарог, нашых шляхоў, нашых сэрцаў да нараджэння збаўцы, да прыходу Бога ў свет і ў нашае жыццё. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, бачнага і нябачнага, Пана Ісуса Христа, Сына Божага, адзінароднага, Отца нарадженага, перад усімі векамі, ад Бога, Бога сапраўднага, ад Бога сапраўднага, народженага і нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўчалавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Крыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, замучаны і пахаваны, воскрес паводле Пісання, сядзець праворуч Айца, і Яго владарству не будзе канца. Веру у Духа Святого, Пана і Животворцу, які за Айцами походить, на тим Зайцем обіцяє, належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророку. Веру у один Костюл, визнаю один пост для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вічне.
Чакаючы прыйсця нашага збаўцы Езуса Хрыста, просім Бога аб міласэрнасці для ўсіх людзей. Молімся за ўсіх, хто належыць да супольнасці святога Касцёла, каб яны ахвотна слухалі Божае Слова і выконвалі яго. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго апостальскія падарожжы набліжалі чалавецтва да Бога і ядналі ўсе народы адной братняй любоўю. Цябе просім. Молімся за тых, хто адвярнуўся ад Бога, каб яны адкрылі свае сэрцы на Божую ласку. Цябе просім. Молімся за бацькоў, настаўнікаў, выхавацеляў, каб яны указвалі сваім выхаванцам праўдзівую дарогу жыцця і вялі іх да Хрыста. Цябе просім. Молімся за ўсіх дзяцей, каб іх права на жыццё было прызнана ўсімі людзьмі. Цябе просім. Молімся аб ласцы здароўя для Галіны і Ганны. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні і бяспечным падарожжы для пілігрымаў з Мінска. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за памерлую Васілісу, каб Бог прыняў іх да свайго валадарства. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы заўсёды ішлі шляхам вернасці і Божым запаведзям. Цябе просім. Просім Цябе, міласэрны Божа, учыні, каб усе людзі падрыхтавалі свае сэрцы для прыняцця таямніцы нараджэння Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Всемогутный Боже, дозволь улагодить Тебе нашими покорными молитвами и ахвярами, а покольки не копае заслугаў наших, да поможи нам своей милосердною лаской праз Христа Пана нашего. Пан с вами. О гору серце, подякуем Пану Богу нашему.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ, а нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, неба и земля, полные хвалы Твоей, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Божа Ojcza Усемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать. Ojcze nasz, który jest u niebie, święciliśmy imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, budź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od усякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заущоды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыща Збавцы нашего Иисуса Христа. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближньому знак супокою. Який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами, Баранку Божий. Який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами, Баранку Божий. Який береш на собі гріхи світу, одари нас спокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи świetu, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе оздоровлена душа моя. Узніміся, Єрусалеме, і стань на вишині, і убач радость, якая приходить до Тебе от Бога Твоего.
Помолимся. Боже наш Ойче, які кормиш нас посилкам духовным, покорно просим Тебе, праз удзел у гэтай таямніцы навучы нас мудра цаніць каштоўнасці зямныя і любіць каштоўнасці вечныя праз Христа Пана нашага. Дарагія, паслухайце яшчэ некалькі аб'яваў. Дзякуй вялікі за кожную дапамогу на карысць нашага касцёла і кляштара, за уборку, за ўсё дабро, якое робіце. Няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы Отец Францішак. На працягу перыяду адвенту ад панядзелка да суботы, як ведаем, у 6:15 запрашаем на спеў гадзінак аб беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі, а пазней таксама на святую імшу раратню ў 6:45. Дзяцей чакаем на раратах у сераду і пятніцу. Таксама ў гэтым часе святой імшы ў 8 гадзін няма, толькі ў 6:45 і вечарам 18. Таксама такая аб'ява, якая датычыць наступнай нядзелі. Наша святыня, наш касцёл яшчэ так склалася, што не быў благаслаўлены біскупам. Ёсць такі звычай і такое правіла, практыка ў касцёле каталіцкім, як заканчваецца будова касцёла, ёсць усталяваны пастаянны алтар, крыжовы шлях, ёсць яшчэ іншыя моманты, якія звязаныя з кананічным усталяваннем розных рэчаў, якія павінны знаходзіцца ў святыні, адбываецца кансакрацыя. Але калі яшчэ будова не дакончана, так да канца, як у нас больш-менш, то адбываецца благаслаўленне, благаслаўленне святыні. І мы маем магчымасць такое благаслаўленне зрабіць у наступную нядзелю. Будзем гасціць у нас біскупа Юрыя Касабуцкага, нашага земляка, які 7 снежня адзначае 25-ю гадавіну свайго прэзбітарскага пасвячэння, але будзе святкаваць гэта ў катэдры, у Мінску, пазней са святарамі таксама 9 снежня, а нам пашанцавала яго запрасіць на 12 у нядзелю наступную. І ён таксама паблагаславіць нашу святыню. Будзем спадзявацца, што Божая ласка нам будзе спрыяць, каб мы хутчэй маглі ўсё давесці да канца. З будовай, з дакументамі і з іншымі рэчамі. Але таксама зможам разам з біскупам пасвяткаваць сярэбраны юбілей яго святарства, тым больш, што ён з маладзечна паходзіць і зараз прыналежыць да нашай парафіі, хоць у семінарыю ішоў яшчэ з парафіі святога Юзефа, тады нашай парафіі яшчэ не было. Таму маем такую магчымасць, такі гонар, каб разам з ім дзякаваць Богу за дар святарства біскупа Юрыя. Таксама у гэтым годзе пастырскі калядны візіт, які будзе распачынацца пасля святаў Божага нараджэння, будзе выглядваць не так, як звычайна, і нават не так, як у мінулым годзе. У сувязі з пандэміяй у закрыстыі і у нашай краме парафіяльнай ёсць спіскі, таблічкі. Там можна запісацца, хто жадае прыняць нашых братоў з пастырскім візітам. Вядома, што ў нас ёсць картатэка, і мы ведаем, дзе вы ўсе жывіце, але ўсё ж такі ў сувязі з такой надзвычайнай сітуацыяй тыя, хто не баіцца запрасіць братоў, не баіцца каранавіруса, можа, вядома, што заўсёды трэба захоўваць бяспеку, хоць нібы падае ўжо забалеваемасць. Але ўсё ж такі трэба асцерагацца, таму як бы гэта добравольнае. Калі хтосьці хацеў бы, то можа зайсці ў закрыстую туды ці сюды, там ёсць таблічкі, можна запісаць імя, прозвішча, дакладны адрас і тэлефон. І трэба зрабіць гэта да 1 студзеня, да Новага года, каб мы пазней маглі ўсё так это раскласці, зрабіць план, каб вам таксама абвясціць, калі, да каго
па якіх вуліцах мы будзем хадзіць. Мы запрасілі таксама нашых студэнтаў, якія прыедуць да нас пасля Божага нараджэння, нам дапамогуць, каб мы маглі так аператыўна ўсё прайсці па ўсіх дамах, благаславіць, памаліцца разам з вамі. Вось, таму запрашаем. Таксама тое, што датычыць наведвання закрыстыі і крамы, то распачынаем другі тур нашых выбараў у парафіяльную раду. Вось ёсць ужо бюлетні і ў закрыстыі, і ў краме. Там можна яго бюлетэнь гэты атрымаць, там 29 хіба што прозвішчаў. Выбраць з іх належыць пазначыць там галачкай ці крыжыкам 12, не больш, чым 12 з тых, за каго мы ўжо галасавалі. Вось 12 чалавек, можна менш, калі камусь там не падабаюцца іншыя, то можна там аднаго зазначыць, ці двух, ці трох. Вось, але не больш, чым 12. І гэты бюлетэнь таксама за подпісам будзе выдавацца і там, і пазней пры выхадзе з касцёла ёсць той самы яшчык добра вядомы, можна скласці, укінуць туды, і пазней мы палічым. І ці ў наступную нядзелю, можа яшчэ ў наступную будзем яшчэ далей галасаваць, не ведаю, хто не паспее сёння. Вось, пазней будуць абвешчаны вынікі і абвешчаны кандыдаты, за якіх мы прагаласавалі, якія ўвойдуць у склад парафіяльнай рады. Адвантавыя рэкалекцыі ў нашай парафіі пройдуць ад 19 до 21 снежня. Гэта нядзеля, панядзелак, аўторак. Праводзіць іх будзе брат Олег Шэнда, капуцын, яго мы ведаем. Праграма будзе пазней пададзена. На гэтым тыдні, 7 снежня, ў аўторак, успамінаем святога Амброзія, біскупа і доктара касцёла, і 8 снежня ў сераду адзначаем урачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта абавязковая ўрачыстасць у каталіцкім касцёле. Вядома, што гэта працоўны, звычайны дзень, таму хто можа на раніцы 6:45 святая імша альбо вечарам у 18. І пасля вячэрняй святой імшы у нас адбудзецца таксама спеў у гонар Найсвяцейшай Панны Марыі, акафіст. Таксама запрашаем, наш хор рыхтаваўся, вось, і каб ушанаваць Найсвяцейшую Панну Марыю. Запрашаем таксама ў краму, ёсць ужо аплаткі на вільгілійны стол, паштоўкі, розныя іншыя рэчы, да якіх заахвочваем, каб мы былі ў курсе ўсіх сабыцій, і праса таксама, і календары на наступны год. Трансляцыя ў нас адбываецца падчас гэтай святой імшы, таму прывітанне ўсім, хто нас глядзіць праз YouTube-канал. Вось тыя, хто не мог прыйсці сёння. Усе аб'явы, якія сёння мы чулі, можна прачытаць на нашым сайце, заахвочваем. Таксама, так як мы абвяшчалі, ёсць магчымасць скласці ахвяраванне на карысць нашай парафіі і нашай доўгатрывалай будовы праз сістэму АРЫП, праз інтэрнэт-банкінг, калі хто хацеў бы, хто не бывае, не мае магчымасці быць разам тут падчас святой імшы офлайн, то можна зрабіць гэта онлайн. Жадаю ўсім добрага настрою, Божых ласкаў, не хварэйце, не прастывайце. Добрых выходных. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archaniolie Michale, бережи нас у змаганні, супроть спокусов і пасток Злого Духа. Будь нам обороною, княжу войска небесного, мocою Божою, скинь у пекло сатану і інших духа. Wiecie Pan.